Ну далей, сябры, вашай увазе яшчэ адзін твор радыётэатра Беларусі, створаны ў 1990-м. Слухаем пастаноўку «Жаніх і нявеста» паводле Васіля Хомчанкі. Дзеючыя асобы і выканаўцы: вядучы, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, Цішка, народны артыст Беларусі Віктар Манаеў, Ася Пятроўна, артыстка Галіна Кухальская. У іншых ролях заслужаны артысты Рэспублікі Беларусь Наталля Качаткова, Яўгенія Кавалёва, Ігар Лапцінскі, актрысы Кацярына Доўнар, Святлана Некіпелава і Зінаіда Паўлоўская. Нехта вялікі сказаў, што ніхто не ведае, дзе і калі праніжа яго страла кахання. Толькі двойчы гэтага не бывае, таму што дастаткова аднаго разу. Мяне пранізала страла кахання на 14-м годзе майго жыцця. Нашу вёску Суроўку вызвалілі ў пачатку верасня, у нядзелю. Вечарам у суботу фашысты яшчэ капалі акопы за агародам уздоўж вёскі, думалі трымаць тут абарону. Вяскоўцы, захапіўшы, што можна было і што паспелі, 3 дні хаваліся ў лесе. Жанчыны плакалі, думалі, што гітлераўцы, калі будуць адступаць, спаляць хаты. Аднак раніцай, у тую шчаслівую для Суроўкі нядзелю, нашы танкі з'явіліся не з усходу, адкуль іх чакалі, а з захаду, з тылу. І ворагі драпанулі, не паспеўшы спаліць ніводнай хаты. Быў верасень, пара ўборкі на агародах і ў полі. І пара было ісці ў школу. А па школе мы даўно збалеліся, больш за 2 гады не вучыліся. Школу, у якой размяшчаліся 2 гады то паліцаі, то немцы, мы, вучні, прыбралі, падрамантавалі парты, сталы, дошкі. Вучыцца ў ёй можна было. Але не было настаўнікаў. Ніводнага. З раёна абяцалі прыслаць, толькі калі прышлюць, невядома, бо настаўнікі патрабаваліся ва ўсе вызваленыя вёскі. Некалі перад вайной каля Суроўкі пабудавалі аэрадром. І там базіраваліся нашы ястрабкі. А цяпер, пасля вызвалення вёскі, на гэтым аэрадроме размяшчаўся полк бамбардзіроўшчыкаў. Іх і ахоўвалі зенітчыкі. Мне хацелася бліжэй паглядзець на тыя бамбардзіроўшчыкі, і я пайшоў на аэрадром. Толькі падышоў да ўзлесся, адкуль да самалётаў было яшчэ далёка, як нечакана выйшла з-за куста дзяўчына у вайсковай форме і з вінтоўкай. Хлопчык, што табе тут трэба? Я хочу поступить у часть на службу. А кем же ты хочешь быть? Хочу летать. О, малайчына, хлопец. А вы кем тут служите? Я наводчица. Вунь той гарматы. Наводчица? Я зірнуў на яе вясёлы твар, ды так і не змог адвесці вачэй. Я чуў, як ёкнула сэрца, як хвалюючая цеплыня шчымліва напоўніла грудзі. Такая салодкая, прыемная цеплыня. Гэта было як успышка маланкі, невядомае дагэтуль адчуванне, радаснае і страшнае сваёй невядомасцю. А яна
таксама глядзела на мяне, і усмешка трымцела на яе вабных паўнаватых губах. Я і пасля не ведаў, чым жа так уразіла яна мяне. Чаму так раптам скаланулася душа моя? Была яна звычайная дзяўчына, росту невялікага, худенькая, танклявая. Па гадах вучаніца дзесяцікласніца. Крыху задёрты носик, прысыпаны вяснушкамі, валасы, што выглядалі з-пад пілоткі, рыжаватыя. Вочы. Вочы, вось што было кідкім і яркім на яе твары. Гэта яны сінім святлом сваім зачаравалі мяне, узрушылі. І яшчэ усмешка яе. Загадкава прыязная, ад якой мне было так хораша. Я, відаць, змяніўся з твару, пачырванеў ці, наадварот, збялеў. Ты што? Што такі раптам стаў? Нічога. Скажыце, колькі вам гадоў? А чаго гэта ты зацікавіўся маім узростам? Ці не збіраешся сватацца? Я хацеў ведаць, у якім узросце можна служыць у войску. Вось яно што. Ціха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Усе самолеты вярнуліся. Дзень быў сонечны, яркі, які надараецца вельмі рэдка ў такую пару восені. Дзень залаты называюць яго. Гэта лета, развітваючыся, пасылала свой апошні салют году. Бяздоннае сінечае неба, здаецца, апускалася на вачах, і думалася, што вось-вось хлыне яна ўніз і хваляй пракоціцца па зямлі. Клін белых гусей плыў, як па вадзе, па той небеснай сінечы. З бярозы, побач з якой мы стаялі, раз-пораз злятала пазалочанае вераснем лісця. Вось гэты жоўценькі лісток я дару вам. Дзякуй. Я яго пакладу ў кішэньку гімнасцёркі. Пастав. Прыгожа. А як цябе завуць? Цішка. Цішка. А я Ася. Што, проста Ася? Ася Пятроўна Светікова. Скажыце, а стужачка на пагоне – гэта што? Я фрэйтар. Нават званне маеце. Да якое там званне? Вось што, Цішка, рана табе служыць у войску. Вучыцца табе трэба. Ды у нас няма настаўнікаў. А колькі ты класаў скончыў да вайны? Пайду ў 4. А мне 14 хутка будзе. Мамачкі, толькі ў 4? Я хварэў, дык у школу не хадзіў. Ну, а потым вайна. Ну, нічога, Цішка. Ты нагоніш. А колькі вы скончылі класаў? Мяне ўзялі на вайну з 2-го курса педагагічнага інстытута. Ася! Слухай, гэта твой жаних, а? Хороший будет жених, а? Любить тебя будет. Мой, Тамарочка, мой. Я пачакаю яго, пакуль ён падрасце. Ну што ж, Цішка, мне пора заступаць на пост. Так што, бывай. Да пабачэння! Ася Пятроўна! У сям'і я быў старэйшы мужчына.
Бацька ваяваў недзе пад Ленінградам. Малодшыя браты Ягор і Володя яшчэ ў школу не хадзілі. Работы мне хапала і ў сваёй гаспадарцы, і ў калгасе, у якім засталося толькі 5 коней, 4 каровы і ніводнага трактара. Старшынёй калгаса выбралі старога Зміцера, якому пераваліла даўно за 70. І ён, узваліўшы на сябе такі вялікі цяжар, не ведаў, за што ўхапіцца. І вось да гэтага старшыні і пайшлі мы з сябрамі пагаварыць наконт нашай вучобы. Добрый день! Добрый день! Добрый день, дядька Змитер! Доброго здоров'я, хлопцы! З чим до мене завітали, а? Мы у школу хочем ходить. Нам вчитися треба. А парты, столы, дошки подремонтовали уже. И классы прибрали. Ну, учитеся, ті ж я вам не даю, а? Так учить нема кому. Ну і я вам не учить. Дядька Змитер, а чему вы не хотите нам допомогчи? У район не пишете, не просите наставников. Ну, ведаешь что, разумник, идите отсюда, то... Дядька Змитер, ну допоможите, коли ласка, ну напишите у район. Тихо, тихо, супокойтесь. Эй, а ты, Тишка, не злуй на мяне. Наставников вам пришлють. А покуль ведаешь что, сходи у часть до командира, няхай он якую грамотную девку солдата пришле. Яна и получить вас, а? Так ёсть там такая, ёсть. Я зараз же туди збегаю. Мяне нібы гайданула на гушкалцы. Дух ажно захапіла. Вось каб яна згадзілася вучыць нас. Я сабраў як мага больш дзяцей, рашыў, што гэта павінна падзейнічаць на камандзіра, і павёў іх на аэрадром. Самым старшым там быў падпалкоўнік. Ён выслухаў мяне, паглядзеў на басаногую малечу, пашкадаваў нас і паабяцаў пагаварыць са Светікавай. Я адправіў дзятву ў вёску, а сам пайшоў шукаць Асю Пятровну. Знайшоў яе каля азярыны. Яна і Тамара сядзелі на валуне і плялі з розных красак вянкі. У Асі Пятровны вянок быў ужо гатовы. Убачыўшы мяне, яна зняла пілотку, надела вянок. Тишка, зерни на меня. Ну, бачу. А вы что, у невест гуляете? Ой, Тишечка, хочу быть невестой, и каб вянок был сапраўдны. Ой, когда меня жених возьмет замуж, я сплету венок из белых розочек. Так, Ларри, подойди, Тишка, Кася, ну, возьмите за руки, ну так вот, о, какой красивый жених и невеста, очень красивый. Ася Петровна, Что? я прыходзіў да вашага камандзіра, каб ён дазволіў вам павучыць нас, пакуль прышлюць настаўнікаў. И что он сказал? Ён сказаў, што не супраць, і што сам з вами пагаворыць. Ну так я просто с радостью буду учить вас. Правда? Правда, Тишка. І заняткі ў школе пачаліся. Шчасці дапамагалі паперай, алоўкамі, кнігамі. У многіх вучняў захаваліся падручнікі. Нават знайшоўся і глобус. Яго хавала адна дзяўчынка ў склепе. Праўда, ён быў з дзіркай, мыш прагрызла. Якраз на тым месцы, дзе Германія, што ўсіх развесяліла. Так той Германіі і трэба. Больш за ўсё набралася першакласнікаў. Іх Ася Пятровна памясціла ў самы большы пакой.
Вучыцца мы ўсе стараліся, а я тым больш. Усё, што Ася Пятровна тлумачыла, слухаў уважліва, запісваў. Мне здавалася, што на уроках яе ўвага была скіравана толькі на мяне. Мы часта сустракаліся позіркамі, і я не адводзіў вачэй, глядзеў упарта, а яна, ведаючы, чаму я так на яе гляжу, усміхалася. Вучыла яна нас так. Спачатку займалася з першакласнікамі, паказваючы ім урок, тлумачыла, задавала нешта напісаць, а потым пераходзіла да нас, дзе былі вучні з 2 па 4 клас. Пасля урокаў Ася Пятровна ішла на аэрадром толькі са мной. Калі нехта з вучняў набіваўся ў праважатыя, я праганяў. Аддаўшы сумку з яблыкамі і слівамі, адзіная наша плата за яе працу ў школе, я нейкі час яшчэ стаяў, не спяшаўся ісці назад. Вы, Ася Пятровна, добрая настаўніца. Ну, Вас вучні любяць. Усе вучні. дзякуй. І будуць любіць. Нават калі вы станеце старая. Старая? А я ніколі не буду старая. Ой, Цішка, дзякуй. Ведаеце, у нас до вайны была настаўніца, Ева Аркадьевна. Дык мы яе не любілі. Ну, і што, ты таксама? І я не любіў. Аднойчы адпомсціў ёй за 2. Ой, што ж ты зрабіў? Я прынёс у школу вожыка і засунуў яго ў кішэню, яе новага паліто. Ой. А вожыка з кішэні не дастанеш. Давялося ёй разразаць кішэню. Ой, ну, Цішка, ты ведаеш, так рабіць не можна? А вам, Ася Пятровна, такое ніколі не зраблю. А калі вас нехта з нашых пакрыўдзіць, мне скажыце. Дзякуй, Цішка. Ты ведаеш, мяне не крыўдзіць. У вас у вёсцы людзі хорошыя. І ты, Цішка, хороший. Ася Пятровна. Ну, што? Вот, калі вы пераедзеце адсюль, то мне пісаць будзеце? А як жа, Цішка, канешне, буду. А я пісаць вам буду. Кожны дзень. Кожны дзень. Вайна ішла, і да канца яе было яшчэ далёка. Прыходзілі ў сем'і пахаванкі. Пасля вызвалення Сураўкі іх атрымалі ў нас ужо 2 сям'і. Паштальёнку баяліся, калі яна ішла па вуліцы, сачылі за ёй са страхам, што, якую навіну яна прынясе. Я таксама з трывогай і страхам чакаў пісьмаў з фронту. Бацька пісаў рэдка, скупа: «Жывы, здаровы, будьце і вы здаровы ўсе, жывіце дружна». Цвёрдага распарадку ў школе не было. У адзін дзень урокі пачыналіся з раніцы, у другі пасля абеду. Усё залежала ад службы Асі Пятровнай. Яна ж была салдатам. Надараліся дні, калі наша настаўніца зусім не магла прыйсці. Тады я сам ішоў на аэрадром, каб пабачыць яе і спытаць, ці збіраецца яна ў школу заўтра. Аднойчы, пад самы вечар, я прыйшоў да зямлянак, дзе жылі зенітчыцы. На пасту стаяла знаёмая мне Маша. Я ўсіх зенітчыц ведаў, як і яны мяне. Маша не крыкнула, як звычайна крычала, убачыўшы мяне: «Ася, жаніх твой прыйшоў». Яна маўчала, нейкая сутуленая, жаласная. Добрый день. Добрый день. А дзе Ася Пятровна? Светікова там, у зямлянцы. Але ты туды не ідзі. А што з ёй? З ёй нічога. 2 самалёты не вярнуліся, і Тамарын жаніх лётчык загінуў. Ася там з Тамарай.
Я не гаварыў яшчэ пра сваё захапленне, якое было ў мяне з самага малку. Я вельмі любіў маляваць. Намаляваў чым толькі можна і дзе можна, алоўкамі, крэйдай, вугельчыкамі. Маляваў на паперы, чарціў на зямлі прутком. Бацька, заўважыўшы маё захапленне, купіў мне набор каляровых алоўкаў і акварэльныя фарбы. І зацвілі яны ў нашай хаце паўсюдна. Я размаляваў печ кветкамі, на аканіцах на ліштве вокнаў чырванелі, сінелі, жаўцелі птушкі і звяры, дзіўныя, створаныя маёй фантазіяй. А ў час вайны, калі скончыліся фарбы і алоўкі, і не было іх дзе дастаць, я рабіў фарбу з ягад крушыны, з конскага шчаўя, абпальваў бярозавыя пруткі, і яны замянялі мне алоўкі. Дык вось я задумаў намаляваць партрэт Асі Пятроўны. Маляваў тайком на уроках. Садзіўся за апошнюю парту, каб яна не заўважыла, што яе малюю. Уважліва ўглядаўся ў рысы твару, запамінаў кожную яе вяснушку. Пачынаў пісаць з вачэй. Разумеў, што гэта самае галоўнае ў партрэце. Ухопіш вочы, ухопіш і падабенства. Нос яе, я ўжо гаварыў, трохі задзёрты, смешны гэтакі носік. Часам хацелася тыцнуць яго пальцамі, сказаць «бі-бі». Ён даўся мне лёгка. Рот з пухнаватымі губамі таксама напісаўся без цяжкасцей, а ўжо валасы белавата-рыжаватыя, пілотку, шыю дамаляваў дома на памяць. Партрэт выйшаў удалы, гэта я сам бачу. Памерам большы за аркуш вучнёўскага сшытка. Мае браты Ягор і Володя адразу пазналі Асю Пятроўну. Гэта твая настаўніца, сказалі яны. Я загарнуў партрэт у газету і панёс на аэрадром. Асю Пятроўну сустрэў на паўдарозе. Яна ішла да нас у вёску. Пачакаў яе на беразе азярыны каля 3 валуноў, і калі Ася Пятроўна падышла, я моўчкі працягнуў ёй загорнуты ў газету партрэт. Ой, так гэта ж я? Няўжо гэта ты намаляваў? Ну, а хто ж яшчэ? Ой, Цішка, я тут такая прыгожая. Цішка, я сапраўды такая? Ася Пятроўна, вы такая і ёсць. Прыгожая. Але я магу вас яшчэ і прыгажэйшай намаляваць. Дякуй, Цішка. Дай я тебе пацалую. Дзякуй. Покажу дзяўчатам. Ой, пазайздросцяць. А заўтра вы калі да нас у школу прыйдзеце? Так, збірайцеся ў 9. Я заўтра з раніцы вольная. А зараз пабягу. Покажу дзяўчатам партрэт. Бывай, Цішка. Да пабачэння, Ася Пятроўна! Аднак назаўтра наша настаўніца ў школу не прыйшла. Калі я зайшоў, як звычайна па яе, Тамара мне сказала, што Ася паляцела на бомбардзіроўшчыку стрэлком-радыстам. Сама напрасілася. Вечар таго дня быў трывожны для аэрадрома і для нашай вёскі. Да аэрадрома спрабаваў прабіцца нямецкі самалёт. Прабіўся такі, скінуў на вёску бомбу, якая трапіла на двор Елісеевны, знесла хлеў і частку страхі хаты. Людзей, на шчасце, не забіла. Моя маці, боючыся, што фашысты прыляцяць і ноччу, паслала мяне з малымі начаваць у лазню, якая стаяла каля рэчкі на водшыбе. У прымыльніку, разаслаўшы салому і укрыўшыся кажушкамі, я з Ягорам і Володзем улегліся спаць. Малыя заснулі адразу, а мне не давала заснуць трывога, якая тлела і тлела.
як тлее непатушаная іскрынка ў кучы попелу. І трывога гэта была звязана з Асей Пятроўнай. Толькі заплюшчу вочы. Вось-вось, здаецца, засну, як узнікае яна, сцішана жаласная, палахлівая, а не смяшлівая, якая бывае звычайна. А калі ўсё ж заснуў, то і ў сне ўбачыў яе. Стаяла воддаль, адчужаная, не падыходзіла, хоць я клікаў, махаў рукамі, і я не мог зрушыцца з месца, не мог падысці да яе, стаяў як прыкаваны. Я прачнуўся, выйшаў з прымыльніка. Ноч стаяла ціхая, волкая, цёмная. На небе не прасветленкі, быццам над зямлёй было не неба, а нейкае чорнае шчыльнае пакрывала. Ціха было і на аэрадроме. Я думаў пра Светікову, пра свой сон, і ў мяне трывога не толькі не знікла, а яшчэ болей згусцілася. Доўга я яшчэ не засынаў, круціўся, слухаў, як пасопвалі Ягор і Володя, як пад падлогай нешта грызла мыш. Далёка недзе штосьці грымнула раз, другі. Ці то бомбы выбухнулі, ці з гарматы стрэлілі. Спаць ніколечкі не хацелася, ды я і не стараўся заснуць. Толькі перад світаннем неяк адразу праваліўся, як у бездань, і спаў, пакуль не разбудзіла маці. Ай, а божечки, спіцьо і нічого не чулі? Ай, не чулі. Тишка, вставай. Что, мама? Да немцы во ўране прилетали, бомбы кидали на аэродром. Так один их на самолет сбили, и он за могилками упал. Вунь, дымится. Ага, вунь чорная полоса дыму. Гэта зенітчыцы самолет сбили. Можа, нават наша настаўніца. Кажуть, поразбивали и наши самолеты. И забитые есть. Забитые есть? Да. Мама, я побегу. Там же Ася Петровна. Да куда? Куда ты? Куда ты? Вернися, сынок, вернися. Да я кажу. Я кінуўся праз агарод. Бегом. Толькі на лузе запаволіў бег, адчуваючы, як часта тахкае сэрца. І не ад бегу, а ад хвалявання і ад прадчування бяды, якая ўсё болей узмацнялася па меры набліжэння да аэрадрома. Я баяўся за Светікову. Я думаў пра яе. Чорныя ямы варонкі ўбачыў, калі ўзышоў з лугу на пагорак. Каля лесу убачыў і два разбітыя петляковы. Там бегалі людзі, стаялі два вілісы, крытая брызентам санітарная машына, чорная эмка. Туды я і скіраваў. Каля эмкі проста на зямлі сядзела Тамара і плакала, па-хлапечы выціраючы слёзы рукавом гімнасцёркі. Я маўчаў. Баяўся пачуць ад яе самае страшнае. Ой, вот кто же мог знать? Асю нашу. Что, Ася? Ой, она там. У глыбіні лесу я ўбачыў палатку з чырвоным крыжам над уваходам. Пайшоў туды. Я ледзь валок ногі. Каля палаткі тоўпіліся лётчыкі, некалькі дзяўчат-зенітчыц. Быў там і наш старшыня Зміцер. Ай-яй-яй, вучительку вашу Асю поранила. Ногу одорвала бомбой. Что теперь девцы без ногой робить? Якая у яе доля будет? Полы палаткі адкінуліся. На насілках вынеслі спярша лейтенанта-авіятара, потым Асю. Яна была укрыта па грудзі прасцяной. Рукі ляжалі на ёй зверху, нерухомыя, тоненькія, з вузкімі далонямі
і доўгімі пальцамі. Белы, без крывінкі твар як бы здрабнеў, змізарнеў, стаў тварам малой дзяўчынкі. Ася убачыла мяне. Губы яе варухнуліся ў намаганні усміхнуцца. Гэта яе вымушаная праз сілу усмешка невыносным пякучым болем працяла маё сэрца. Я падскочыў да насілак, не ведаючы, што рабіць, што гаварыць, абабег іх вакол, ухапіўшыся за ручку, каб памагчы санітару несці, але толькі замінаў яму. Ася падняла руку, працягнула мне. Я ўзяў яе і ішоў побач. Трымаў, не выпускаў. Бывай, Тихон. Не покидай вучобу. И малюй. Ася! Ася Петровна! Вы вернетесь. Вернетесь. Ася Петровна, вы не плачьте. Приезжайте сюда. До меня. Я не покину тебя. Я женюсь с тобой. Честное слово. Оженюсь. Я тебя кохаю. Бывай, Тишка. Ася Петровна, пиши. Пишите. Я праз 3 годы вырасту. Яе пагрузілі ў санітарную машыну, санітары ўлезлі туды ж, і машына рушыла. Я колькі часу бег за ёю моўчкі. Нічога не крычаў, проста бег і бег. Дамоў вяртаўся адзін. Перадзе ішоў дзядзька Зміцер. Ён прыпыняўся, азіраўся назад, чакаў мяне, а я не стаў яго даганяць. Я знарок замарудзіў хаду, а каля азярыны прысеў на прыбярэжны халодны камень. Сонца схавалася недзе за густымі хмарамі. Цішыня панавала над зямлёю мёртвая, быццам усё жывое вымерла. Цішыня цяжкая, як згусцелая. Згусцілася і застыла ўсё ў маёй душы. Адзін цяжар гнятліва ціснуў мяне. Распінаў з сярэдзіны, здаецца, сэрца вось-вось спыніцца або разарвецца. На валуне, на самой яго макаўцы, я ўбачыў вянок. Узяў яго, высахлы, амаль без важкі, паднёс да азярыны і асцярожна паклаў на ваду. На канале «Культура» прагучала радыёпастаноўка «Жаніх і нявеста» па аднайменным апавяданні Васіля Хомчанкі. Ролі выконвалі народны артыст Беларусі Віктар Манаеў, заслужаны артысты Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, Наталья Качаткова, Евгенія Кавалёва і Ігар Лапцінскі, а таксама актрысы Галіна Кухальская, Кацярына Доўнар, Святлана Некіпелава, Зінаіда Паўлоўская. Аўтар інсцэніроўкі для радыё Джэма Ялугіна, рэжысёр Ігар Лапцінскі, гукарэжысёр Віктар Красоўскі. Год запісу 1990. Сябры, заставайцеся далей з каналам «Культура», прыемных вам уражанняў і добрага адпачынку. Ну і таксама нагадаю, што з вамі былі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянук. Цікавага і здаровага вам лета і да сустрэчы ў эфіры.